Прывітанне, сябры! Вы ў гасцях у Сёмухі. Хто такая Сёмуха? А Сёмуха – гэта я, Алла Владимировна Лаўдоўская. Чаму Сёмуха? Ну, па-першае, гэта прозвішча маіх бацькоў, а значыць і маё дзявочае прозвішча. Па-другое, Сёмуха – гэта народнае свята, якое святкуецца на 7-й тыдзень пасля Вялікадня і ў праваслаўі вядома як Троіца. А па-трэцяе, ну толькі ўслухайцеся, Сёмуха – мілагучнае беларускае слово. Што значыць пабыць у гасцях у Сёмухі? Гэта значыць дакрануцца да беларускага слова ва ўсіх яго праявах. Праз казку, праз легенду, праз вершы, праз апавяданні, праз лялечныя спектаклі, праз відэасюжэты, замалёўкі, нарысы, вандроўкі. Ну, я не ведаю, куды занесе мяне мая фантазія. Вось сёння, напрыклад, я хачу вас пазнаёміць з нашым лялечным тэатрам. Беларуская хатка, батлейка. Працуе яна на базе сярэдняй школы нумар 10 горада Салігорска у бібліятэцы. Вось вы ведаеце, чаму, як і калі людзі становяцца звярамі? Не ведаеце? Без праблем. Я напишу для вас спектакль, а мае сябры, вучні і загадчык бібліятэкі Алёна Михайловна з задавальненнем вам яго пакажуць. Подписывайтесь на мой канал, і вы не толькі знойдзеце адказ на пытанне, чаму людзі становяцца звярамі, але атрымаеце асалоду, агучанне беларускага слова, ад гульні акцёраў, лялек і ўсяго таго, што вы ўбачыце на канале ў Сёмухі. Чакаю вас!